Я звяртаюся да патрыётаў Беларусі. Вы ведаеце, што адбываецца з нашай краінай апошнія 26 гадоў. Вы ведаеце, што банда ва ўладзе знішчае все парасткі нацыянальнага. Ведаеце, што яна зрабіла з нашай мовай, як яна змагалася супраць нашай гісторыі, як яна залезла ў поўную залежнасць ад Расіі. Лукашенко заморозил нашу краіну. Яна покрыта льдом, и под этим льдом гине все, что поспело прорасці ў пачатку 90-х нацыянальнага, беларускага, сапраўднага, гістарычнага нашага. Зараз на гэтыя типа выборы Лукашенко реально не пропустил ніводнага патрыятычнага кандидата. Я залічваю сябе до таких. И у меня была группа 3000 человек, коли он не поспел яе зарегистрировать за этой типа судимости. Зараз апынуліся кандидаты, якія маюць магчымасць іх некалькі сабраць 100 000 подпісаў. Яны кожны са сваёй перадгісторыяй. Яны з усялякімі там падазрэннямі, абвінавачваннямі і гэтак далей. Але зараз у нас ёсць унікальная магчымасць зламаць гэты лёд над Беларусю, каб беларускаму там стала лягчэй проста дыхаць. І раздаюцца зноў галасы людзей знявераных або вельмі зайздросных да чужой некай вядомасці, да чужой дзейнасці, што типа трэба займацца зноў там некімі там культурнымі праектамі ціха, не ўвязвацца ні ўва што, капіць сілы і злосць. Колькі можна яе капіць? Колькі людзей уже памерла, копячы эту злосць, ад этой злосці, ад хваробаў, проста ад узросту. Калі мы будзем дадалей назіраць збоку за тым, што адбываецца, то што застанецца ад гэтага нацыянальнага? Трэба зараз, калі не далі нам ісці на гэтыя выбары, мне, калі не далі на гэтыя выбары ісці, трэба скарыстоўваць тыя магчымасці, якія ёсць. Трэба выкарыстоўваць все дзеля того, каб узламаць гэты лёд. Ёсць лідары, якія ідуць і ламаюць гэты лёд. Ну што ж, не трэба ім замінаць, трэба іх падтрымаць. Я не кажу, што вы павінны збіраць нейкія подпісы за тых, хто вам не падабаецца. І гэта справа кожнага. Я кажу просто про тое, што мы павінны выкарыстоўваць эту сітуацыю. У нядзелю 31 траўня ў 12:00 у цэнтрах абласных цэнтраў і ў Мінску каля Камаровкі адбудуцца пікеты мітынгі. Рэдкая легальная магчымасць сабрацца разам і сказаць пра свае праблемы, пра тое, што мы жывыя, у тым ліку пра тое, што Беларусь жывая. Я заклікаю патрыётаў, кім яшчэ засталася вера, энергія і сілы. Скарыстайцеся этой магчымасцю, прыйдзіце туды, куды прыходзіць зараз актыўная частка беларускага народа. Размаўляйце з ёй, завязвайце кантакты, вядзіце яе за сабой. Таму што калі мы не будзем выкарыстоўваць такія магчымасці, то мы можам згубіць усе шансы на беларускую Беларусь. Сябры, ёсць унікальны шанец. Драматычныя змены непазбежныя. Яны ўсё роўна будуць, але толькі ад патрыётаў Беларусі залежыць, куды пойдзе сітуацыя. А яна пойдзе туды, куды мы яе павядзем, калі здолеем. Будзьма разам, гартуйцеся ў барацьбе. Сілы з'яўляюцца толькі ў таго, хто змагаецца. Без змагання мы не ўратуем Беларусь. Жыве Беларусь!